помагай, ды донесла яєць повний карабець. Божа дай, Божа помагай, ды пришли к бабке волочобнички. Божа дай, Божа помагай. Подавала бабка усім по яєчку. Божа дай, Божа помагай. Усім по яєчку, ще й по пірожечку. Божа дай, Божа помагай. Божа дай, Божа помагай. Добрый день, поважаныя сябры. Сёння будзе гаворка пра Вялікдзень. Ірына, адкажы, калі ласка, які сімвал Вялікадня? А які? Яйка! Так, сапраўды, а яйкі былі розныя. І крашанкі, і крапанкі, і пісанкі. Ось такія прыгожыя яйка. Але ж чаму яйка? Таму што яйка – гэта сімвал жыцця. А калі вы паглядзіце больш уважліва, то вы ўбачыце, што верхняя частка нагадвае купал неба, а ніжняя, завостраная, замыкае падземны свет. Але сёння мы пагаворым пра больш цікавую частку Вялікадня, пра гульні, пра забавы, якія былі на Вялікдзень. Таму мы вас запрашаем таксама з намі пагуляць у велікодныя гульні. Паважаныя сябры, першая велікодная гульня называецца біткі. Таму Ірына выбірае яйка, будзем гуляць у біткі. Можа, гэта дзеравянае возьму? Ну, можа, якое смаляное ці цясарку, глядзі. Ну, сабе выбяры ўжо. Ну, я вось такое прыгожа таксама. Ну, давай, пафарбавалі цыбуляю. Ну, паглядзім, кого мацнейшая. Будзем гуляць не проста ў біткі, будзе у каго мацнейшая, а яшчэ у каго будзе лепшая гаспадарка і ўражай у гэтым годзе. Лічу, што ў мяне. А я думаю, що ў мяне. Ну, паглядзім. Хто першы будзе біць? Так, ты чым? Вось гэтым? Ну, давай. Давай. Ой, ну што ж, відаць... Але крэпка я цябе тут. У цябе крэпшая. Маё яйка пабілася, таму забірай яго сабе таксама. Потым Сябе ўжо, да, два. І тваё яйка нам мацнейшае, таму ў гэтым годзе гаспадарка будзе добрая. І, канешне, жыццё будзе на гэты год ладнае, прыгожае, як гэтая яйка. Наступная гульня. Каціся, яечка. Для гэтага нам спатрэбіцца вось такі жалабок і яйкі. Калі дзеткі гулялі ў гэтую гульню, то яны абавязкова спаборнічалі, каб набраць гэтых яек больш. А калі нават у каго пакоціцца яечка і ударыцца аб іншае яечка, то гэтыя абодва яйкі ён сабе і забярэ. А дарослыя гадалі на доўгі лёс. Ну што ж, а мы проста пагуляем і Пагуляем. Ну вось, так, я трымаю жалабок, а ты каці яйка. Ой, як пакацілася. Цяпер я. Не ударыліся. Ой, Цяпер доўга. твоё. А дзе маё? А во яшчэ. Яшчэ яйкі ёсць. Ось. О, практычна ўжо ударылася. Ну, і апошні раз. Менавіта там магічнае поле, бо яйкі ўсё тут. Магічнае Ну поле. і апошні раз. Ну, вось такая гульня. Ну што ж, яйкі не ударыліся, кожны раз застаўся за сваім, а на жыццё мы пагадаем у будучым годзе. Наступная велікодная гульня называецца «Напаляўнічы спрыт». Вочы у удзельніка завязаны, у руцэ ў яго лыжка. На лаву кладзем яйка, і удзельнік павінен з 3 папытак ударыць па гэтаму яйку. Калі ласка, спрабуем. Раз. 2. Ударыла! Маладзіна, вось і пакацілася яечка. Ну, калі ў цябе атрымалася ўзяць гэта яечка, то і трымай яго потым з'ясі. Дякуй! Сябровачка моя, а ці ёсць у цябе жаданне? Ёсць у мяне жаданне. Так давай, пры дапамозе вось гэтага чароўнага яйка даведаемся, ці здзейсніцца яно. Ну, давай. Табе трэба яго раскруціць. На лаве раскручваю. Я накрываю яго капелюшом і даю табе вярбу. Пакладзі яе так, як ты лічыш, ляжыць твоя чароўная яйка. Ну, вось так можа быць. Ну, калі супадзе, тады здзейсніцца. Паглядзім. О, сама! Здзейсніцца моё жаданне. Віншую цябе. Дякую. А таксама давай павіншуем нашых гледачоў. Віншуем вас на духоўным Вялікадня. Жадаю вам здароўя, дабрабыта. Каб былі ваши міскі і лыжкі памыты.
і дзеткі сыты. Каб было ўсяго даволі, а бяды ніколі!